29 кастрычніка аўторак. Вітаю. Гэта Белсадзум, з вами Сергей Пацасонны, а праз момант і мае госці. Гаворым пра галоўнае ды істотнае. Сёння ў праграме. Санкцыі не для ўсіх. Чаму няма перашкодаў для чалавека Лукашэнкі Александра Машэнскага, каб жыць у Варшаве ды ў Беларусі? Пытанне да дэмакратычных сілаў. Фронт на Донбасе пасыпаўся, кажа украінскі генерал-майор Дмытро Марчанка. Што азначаюць гэтыя словы і што далей з вайной у нашым рэгіёне? Нерастраляная літаратура, дзень нацыянальнай трагедыі і памяці. У гэтую ноч у 1937 годзе ў Менску расстралялі больш за 100 выбітных беларусаў. Чаму санкцыі не для ўсіх, а чалавек Лукашэнкі, алігарх Александр Машэнскі, жыве і ў Беларусі, і ў Польшчы. І ці на гэта неякім чынам могуць уплываць прадстаўнікі дэмакратычных сілаў. І ўсё ў той час, як для шараговых беларусаў, нават візу атрымаць праблемна, каб паехаць да блізкіх у еўразвяз. Узнікае шмат пытанняў да працы санкцыяў. Беларускі рыбны кароль Машэнскі ўжо 3 гады здымае кватэру ў Варшаве. Тут жыве ягоная сям'я, а сам ён прыязджае ў польскую сталіцу на выходныя. Астатні ж час Машэнскі праводзіць у Беларусі, дзе мае бізнес. Кіруе кампаніямі «Савушкін прадукт» ды «Санта Брэмар». Гэтую інфармацыю выкрыў журналіст Бертальд Кітэль у рэпартажы на канале ТВН24. Чаму ж Польшча дае дазвол на свабоднае перамяшчэнне ды перабыванне на сваёй тэрыторыі прыбліжанага да Лукашэнкі алігарха. Галоўны дарадца Святланы Ціхановскай, Франак Вячорка на відэасувязі. Франак, вітаю. Вітаю. І адразу лоб пытання. Чаму чалавек Лукашэнкі Александр Машэнскі бесперашкодна жыве на дзве краіны – Беларусь і Польшча? Я не ведаю дакладна, якія былі дамовы з Польшчай у Машэнскага, і не ведаю дакладна, якія ў яго дакументы, але мы абавязкова высветлім гэта ў польскага ўраду. Ці гэтае пытанне раней нейкім чынам офіс Святланы Ціхановскай ставіў перад сабой, ці не? Мы ведаем, што Машэнскага некалькі разоў прапаноўвалі ў санкцыйныя спісы, але Венгрыя, магчыма, іншыя краіны, дакладна невядома, яго з гэтага спісу выключалі, і таму ён ні ў якія санкцыйныя спісы дагэтуль так і не трапіў. Ну, мне вядома дакладна, якія краіны, і я агучу гэтыя краіны, таму што акурат Ісландыя, у якой вы цяпер знаходзіцесь, разам з Вугоршчынай заступіліся за Машэнскага ў пытаннях пазбягання санкцыяў абмежаванняў еўразвязу. Чаму Ісландыя? На гэта пытанне адказаў журналіст бюро медыа Алесь Ірашевіч, ён кажа наўпрост. Тут усё проста, бо Машэнскі набывае рыбу ў Ісландыі і Нарвегіі, таму яны заступаюцца за яго. Ісландыя не з'яўляецца сябрам еўрапейскага звязу, таму яны не могуць паўплываць на еўрапейскія санкцыі. Наколькі мне вядома, гэта была ініцыятыва выключна Венгрыі. Ну а тое, што ў Машэнскага бізнес з Ісландыі, і гэта доўгая гісторыя, здаецца, гэта не сакрэт. Ён сапраўды закупляе прадукцыю, і мы гэта падымалі гэтае пытанне. Вядома, тут доля рынку, яна не такая вялікая, не такая істотная, там параўнальна з іншымі. Але, факт ёсць фактам. Тут паўставала пытанне і ў дыскусіях, таксама ісландскім урадам, наконт ганаровага консулу, ці павінен заставацца ганаровым консулам чалавек, які працягвае працу ў Беларусі. Ну і мы ведаем, што ісландцы вывучаюць гэтае пытанне. Першае, гэта ці Машэнскі падтрымлівае вайну. Другое пытанне, наколькі ён падтрымлівае рэжым Лукашэнкі. Калі будуць такія доказы і сведчанні, то ісландцы гатовыя пераглядзець супрацу з Машэнскім у любой форме. Ну, хаця б тое, што сядзіць у Беларусі пасля пратэстаў 2020, там знаходзіцца мноства палітвязняў, а ён плоціць падаткі ў той краіне. Ці гэта не падтрыманне рэжыму наўпрост? Ну, тут залежыць, як глядзець. Тут, насамрэч, ёсць больш вялікія важныя спонсары рэжыму і ўдзельнікі схематозаў па абыходу санкцыяў, чым Машэнскі. То бок, калі там параўноўваць яго з іншымі мэтамі, якія сапраўды павінны быць санкцыйныя спісы, не павінны ездзіць, наадварот, павінны патрапіць пад суд, то я бы хутчэй фокусаваўся у першую чаргу на іншых. Пры гэтым мне асабіста вядома з уласных крыніцаў, што Машэнскі ходзіць з кошыкам сыркоў сваіх па Варшаве, бывае ў розных кабінетах і пры гэтым лабуе за сябе. Ці да вас таксама з сыркамі Машэнскі не прыходзіў?
Ну, першы раз чую пра сыркі, пра хаджэнне па Варшаве. Не ведаю, наколькі гэта як бы літаральна ці метафарычна, вось, але тое, Літаральна і метафарычна таксама. ну, сам факт, што ён там сустракаецца з нейкімі там актывістамі ці там грамадскімі арганізацыямі, я думаю, што быў бы рызыкоўны для самога Машэнскага унутры краіны, улічваючы тое, што ён ездзіць у Беларусь. Таму я бы ставіўся да гэтага скептычна. А што тычыцца таго, калі б Машэнскі ўсё ж такі абраў дэмакратычны шлях і прапанаваў сродкі, ці тут магчыма, некаторыя дэмакратычныя прадстаўнікі згадзіліся ўзяць такія сродкі? Ну, тут цяжка сказаць. На дадзены момант, як бы Машэнскі працуе ў Беларусі, безумоўна, ён мае кантакты з рэжымам, таму я не думаю, што гэта было бы маральна. Вось, але сам пераход людзей на дэмакратычны бок, на бок праеўрапейскі трэба вітаць. І калі людзі падтрымліваюць дэмакратычныя перамены у публічнай прасторы ці у сакрэце, не публічна, гэта трэба толькі вітаць. Таму што ў нас, напрыклад, сярод чыноўнікаў наменклатуры у прынцыпе шмат кантактаў, і гэтыя людзі, яны ў розны спосаб дапамагаюць нам, у тым ліку складаць санкцыйныя спісы. Але Машэнскі гэта не тая персона. Кантактаў такіх няма, але калі будуць кантакты, мы будзем у прынцыпе карыстацца любымі кантактамі. Ці ў часе гэтага візіту ў Ісландыю пытанне Машэнскага будзе ўздымацца? Тут пра Машэнскага ўжо гаварылі падчас гэтага візіту, падчас мінулага. Ёсць канкрэтныя там запыты, канкрэтныя пытанні і да нас канкрэтна для вывучэння, і да ісландскага боку. Мы над гэтай тэмай будзем працаваць. Але зноў жа, калі ідзе гаворка пра санкцыі, то гэта пытанне да еўрапейскага звязу, а не да Ісландыі. Ці ўвогуле пасля гэтых псеўдавыбараў 2025 Захад не зробіць Лукашэнку рукапаціскальным? Калі параўноўваць з 21 годам альбо да 20-го году, то, вядома, гандаль істотна зменшыўся. Так працягваюцца нейкія стасункі ў асобных сектарах. Рэжым знаходзіць новыя лазейкі, як абыходзіць санкцыі. На тое ён і рэжым, каб будаваць розныя схематозы, імі карыстацца і зарабляць. Але чысты прыбытак, які раней трапляў у кішэні Лукашэнку і ягоным памагатым, ён, безумоўна, зменшыўся. Нават той факт, што ім зараз даводзіцца прадаваць сваю прадукцыю праз Расею, істотна павялічвае кошты на лагістыку. І гэта менавіта тыя сродкі, якія раней траплялі рэжыму, Лукашэнку, ягоным памагатым. Зараз іх менш. Нашая задача – это своечасова гэтыя ланцужкі выяўляць, пра іх інфармаваць і гэтыя лазейкі закрываць. Ці рукапаціскальнасць, легітымізацыя Лукашэнкі ўваходзіць тут у гульню? Я не думаю, што нехта з палітыкаў рызыкне сваёй рэпутацыі, сур'ёзных, дэмакратычных палітыкаў, і будзе рукапаціскаць Лукашэнку. Прынамсі, няма ніякіх падставаў. Мы бачым, што Лукашэнка толькі эскалюе сітуацыю, узмацняе рэпрэсіі, яшчэ больш упісваецца за Пуціна у гэтай злачыннай вайне супраць Украіны. Таму нейкіх такіх сігналаў на легітымізацыю, прызнанне, вяртанне да бізнес as usual, зараз уявіць сабе цяжка. Дзякую за гэтую размову. Франак Вечорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай на відэасувязі з Ісландыяй. Дзякую. Драматычная ацэнка фронту на Донбасе. Украінскі генерал-майор Дмытро Марченко заяўляе, што фронт пасыпаўся. Адзначаюцца прасоўванні расійскіх акупантаў на розных участках, а таксама расейцы абстрэльваюць мірныя аб'екты. Мінулай ноччу, прынамсі, 4 чалавекі загінулі, некалькі асобаў атрымалі раненні ад абстрэлу Харкава. У выніку атакі быў пашкоджаны адзін з архітэктурных помнікаў гораду, занесеных у спіс усесветнай спадчыны ЮНЕСКО. Снарады трапілі і ў жылы раён. 4 дамы разбураныя цалкам, яшчэ 19 часткова пашкоджаныя. Сярод іх будынак дзяржаўнай прамысловасці ў стылі канструктывізму, які лічыцца помнікам нацыянальнага значэння і адным з першых савецкіх хмарачосаў. І ўжо цяпер на відэасувязі палкоўнік запасу ЗСУ Роман Цвітан. Вітаю вас. Бажаю всім здоров'я. Спадару Роман, фронт на Донбасе пасыпаўся, кажа генерал-майор Дмытро Марченко. Што гэта азначае? Левый фланг российского вклинения на Покровск, он сейчас в нестабильном состоянии. После того, как россияне
зашли в Селидово, а это один из таких замковых камней этого фронта. У нас, ну, сказать, что посыпался, еще рано об этом говорить, но, по крайней мере, очень тяжелая обстановка именно на этом участке, потому что если мы отойдем или, допустим, начнем действительно сыпаться и отходить от Селидова, то у россиян возникнет возможность двигаться со стороны Селидова в два направления одновременно. И на юг Покровска, и на север Курахова. То есть мы можем потерять как минимум два стратегических оборонительных рубежа, и один, и другой. Потому в самом худшем варианте, то есть если нам придется бросать и отходить от Селидова, то действительно можно сказать, что как раз вот этот левый фланг российского вклинения, наша оборона там посыпалась и придется выстраивать полностью новую линию обороны. Назіраю апошнімі тыднямі за сітуацыяй на фронте, складваецца такое ўражанне, што заходнія партнёры кінулі ўкраіну, рабіце сабе самі, што хочаце. Так и есть. Сейчас есть такое видение, по крайней мере, у нас в том числе, но оно, скорее всего, связано не с этой проблемой, не то, что делайте, что хотите, а, скорее всего, с проблемой выборов в Соединенных Штатах, и они не хотят, боятся нам передать какого-то вида вооружений, который может, во-первых, стабилизировать фронт, а по некоторым позициям еще и начать контрнаступательные действия. Дело в том, что российское вклинение, оперативное вклинение в сторону Покровска, оно очень уязвимо. Если будет достаточное количество у нас сил, средств, то мы можем его срезать. А это уже вызовет обвал российского фронта. То есть они обратно вернутся до Авдеевки, до Донецка. И вот этого боится Белый дом, вот качнуть ситуацию в обратную сторону, потому что россиян это очень сильно разозлит, и я думаю, это будет какой-то удар потом по Белому дому. Эти, может быть, договоренности, которые существуют между Байденом и Путиным, ну, может быть, между их людьми, они выдерживаются. И вот как раз вот это время, несколько недель еще осталось до выборов, нам надо просто продержаться. Я думаю, продержимся. После выборов нам будет все намного проще. Я думаю, все эти договоренности о, так сказать, невозможности передавать нам вооружение, они куда-то исчезнут. Гэта ў тым выпадку, калі пераможа Харріс, а што калі пераможа Трамп, бо такой магчымасці таксама нельга выключаць. І Пуцін выбудоўвае сваю вось змагання, вельмі свабодна пачуваецца на брыксе ў Казані, што дэманструе, таксама прывёз паўночна-карэйскіх вайскоўцаў. Ну, дело в том, что хоть Трамп, хоть Гаррис или тот президент, как выберет американское общество, с тем президентом мы будем работать. И один и другой, они все равно будут выполнять, по большому счету, ту линию, которую выберет Конгресс. Пры гэтым ці не будуць тут другія войскі таксама прыцягнутыя з Беларусі ўсё ж такі, бо Пуцін і Лукашенка рыхтуюць гэтае свае вучэнні чарговае Захад-2025 у верасні. І мінулыя вучэнні ўсе мы памятаем, чым скончыліся нападам паўнамасштабным на Украіну. Такая возможность есть однозначно, ее полностью нельзя минусовать. Почему? Потому что мы военные люди, мы готовимся всегда к самому худшему варианту. Потому мы однозначно будем готовиться к тому, что российские войска еще раз зайдут со стороны Беларуси, может быть, и привлекут в том числе и белорусские войска. Подготовка к этому уже ведется, по крайней мере, и на наши разворачивания тех бригад, которые сейчас вдоль линии границы с Беларусью разворачиваются дополнительно, и усиление их, это как раз механизмы этой подготовки. Но я не думаю все-таки, что Лукашенко даст возможность еще раз тянуть его в такого рода действия. Он и так думает сейчас, как ему уйти от преследования, по большому счету, за тот терроризм, который он вместе с Путиным в 2022 году организовал, дав ему определенные коридоры для прохода российских войск на нашу территорию. Буча, Ирпень, это как раз все на Лукашенко. Таксама трэба Лукашенку разлічвацца чымсьці за гэтак званыя выбары, якія ён збіраецца 26 студзеня праводзіць у Беларусі і ўжо заручыўся падтрыманнем Крамля. То бок, па сутнасці, трэба заплаціць за тое, што зноў сядзе ў фатэль прэзідэнта.
Да, то есть вот мы как раз и понимаем, что есть такой один из рычагов влияния, по крайней мере, и однозначно будем готовиться к возможной провокации, по крайней мере, или возможным боевым действиям со стороны Беларуси. Но еще раз повторюсь, маловероятно. Дело в том, что нахождение Лукашенко у руля белорусского государства, или, по крайней мере, в возглавлении этого режима, который сейчас оккупировал Беларусь, выгодно что же и Путину в том числе. Потому там кто кому что должен, это уже они там сами между собой разберутся. Но мы однозначно готовимся к еще одному заходу белорусско-российских войск с северной стороны. Дзякуй вам за гэты каментар. Палкоўнік запасу ЗСУ Роман Светан на відэасувязі. Дзякуй. Спадарства, цудоўна, што вы з намі і таксама памятайце, што нас можна не толькі глядзець у эфіры, але і атрымліваць інфармацыю праз наш канал у Тэлеграме. Вы заўважылі на вашых экранах ці маніторах QR-код. Наводзіце на яго камеру вашых смартфонаў і маеце доступ да самых аператыўных навінаў. Можна і падпісацца на канал. Галоўнае, каб было бяспечна для вас. А таксама чытайце наш сайт belsat.eu. Палітвязень Сергей Ціхановскі знаходзіцца ў рэжыме інкамунікада ўжо 600 дзён. Паводле офіса Святланы Ціхановскай за ўвесь гэты час у яго практычна няма сувязі з навакольным светам, што выклікае занепакоенасць з боку праваабаронцаў і міжнародных арганізацыяў. Ціхановскага затрымалі ў 2020 годзе на перадвыбарчым пікеце ў горадні. Яго асудзілі на 19 з паловаю гадоў узмоцненага рэжыму. Іншыя тэмы ў скароце. Пратэрмінаваныя беларускія пашпарты могуць прызнаць дзейнымі ў ЗША. Дакумент пад назвай Bridge Act прапанаваў сенатар Бенджамін Кардэн сёлета ў верасні. Праект прайшоў 2 чытанні. Цяпер яго разглядае камітэт замежных справаў. Калі закон прымуць, то ў пратэрмінаваныя беларускія пашпарты будуць ставіць візы. Таксама беларусы змогуць атрымаць статус часовай абароны на тэрыторыі ЗША, які дае магчымасць легалізаваць свой статус і атрымаць дзяржаўныя паслугі. Больш за 2 сотняў у чаканні, каб трапіць у еўрапейскі звяз. На беларуска-польскай мяжы працягваецца транспартны калапс. Паводле сайту памежнага камітэту на пераходзе Берасце-Тэрэсполь зранку выезду чакалі 1300 легкавых аўтамабіляў і 75 аўтобусаў. Сумныя рэкорды ў даўжыні чаргі на беларуска-польскай мяжы назіраецца ўжо некалькі дзён. Беларускіх спартоўцаў не будзе на міжнародных турнірах, нават без гімну і сцяга. Пра гэта чарговы раз заявіў кіраўнік сусветнай легкаатлетычнай асацыяцыі Себастьян Коў на сустрэчы з прэзідэнтам Федэрацыі лёгкай атлетыкі ўкраіны Вольгай Саладухай. Нагадаю, што Коў знаходзіцца ў спісе прэтэндэнтаў на пасаду кіраўніка МАК. Дзейны прэзідэнт арганізацыі Томас Бах ужо заявіў аб сваім сыходзе. Выбары пройдуць на лета ў сакавіку. Уладальнікам залатога мяча 2024 стаў футбаліст зборнай Іспаніі і паўабаронца англійскага Манчэстэр-Сіці Родры. Цырымонія ўручэння ўзнагароды прайшла ў парыжскім тэатры Шатле. Футбалістка Барселоны Айтана Банмаці другі год запар выгуляла залаты мяч сярод жанчын. Карло Анчэлоці быў названы найлепшым трэнерам года, а Рэал – найлепшым клубам. Пры гэтым усе прадстаўнікі Рэалу цырымонію ў Парыжы праігнаравалі. Гэта быў адказ на ўзнагароду для Родры. Хаця большасць экспертаў былі ўпэўненыя, што ўзнагароду забярэ бразільскі нападнік Рэалу Вінісіус Джуніор. Нерастраляная культура. Нашая памяць і нашая нацыянальная трагедыя. Уначы з 29 на 30 кастрычніка 1937 года у Менску расстралялі прадстаўнікоў беларускай эліты. Гэта больш за 100 беларускіх дзеячоў культуры, літаратуры, навукі, палітыкі. Іх памкненне да свабоды творчасці, іх вольны дух, эксперыменты ў паэзіі, прага да жыцця. І цяпер працягваюць натхняць нашых суайчыннікаў. Беларусы па ўсім свеце цягам тыдня узгадваюць гэтую сумную дату. Акцыі «Ноч расстраляных паэтаў» праходзяць у шэрагу краінаў па ўсім свеце. Аднак не ў сённяшняй Беларусі. А ўжо цяпер на відэасувязі паэт і перакладчык Андрэй Хаданович. Вітаю. Вітаю, сябры.
Спадару Андрэй, як вы бачыце гэты дзень, гэтую ноч у нацыянальнай культуры? Амбівалентна, шматбакова і вельмі з змяшанымі пачуццямі. Безумоўна, гэта адна з найбольшых, калі не найбольшая трагедыя ў гісторыі беларускай культуры. Разам з тым, для нас гэта нагода уключыць механізмы памяці, уключыць як бы механізмы прыгадвання, вяртання імёнаў, вяртання забытых, стертых, старанна стертых цэнзарамі нават пасмяротна тэкстаў, вяртання белых сторонак у нашай гісторыі і адначасова праца з нашаю самапавагаю, бо згадваючы нашых ахвяраў, наших герояў, наших гераіняў, мы і інакш пачынаем глядзець на сябе. Уласна тое, што робім мы, узгадваючы, а што можам і павінны рабіць, гэта вельмі істотнае пытанне ў гэтым кантэксце. Мы павінны вернуць найперш культуры тое, што старанна было выкрэслена. Я сёння, напрыклад, думаю, мы згадваем доўгія імёны расстраляных толькі ў адну там ці дзве ночы 29-30 кастрычніка, іх больш за 100, іх некалькі дзесяткаў толькі літаратараў, не лічачы палітыкаў, адміністратараў, інтэлектуалаў, навукоўцаў і гэтак далей. З усіх іх я чуў толькі одно прозвішча у школе, у школьнай праграме. Міхася Чарота мы праходзілі, але ніхто, Божа барані, не згадваў абставіны яго смерці. Просто трагічна маладым рана памёр. І знак запытання, які не хацелася раскрываць, застаўся. Канешне, усе гэтыя аўтары павінны вернуцца ў школьныя праграмы, але разам з іншымі школьнымі праграмамі. Я б дадаў, разам з іншымі школамі ў іншую Беларусь, якую мы ўсе, у якую Беларусь мусіць вернуцца. Так што гэта частка, гэта нітачка вялікага суплёту клубка балючых невырашаных праблемаў. Вельмі важная праблема у тым, што ахвяры і каты, пытанне як бы засталося да сёння. Калі я удзельнічаю ў розных імпрэзах, там, дзе ёсць сёння беларусы, дзе мы ушаноўваем, гэтыя імпрэзы абсалютна лагічна складаюцца з дзвюх частак. Мы прыгадваем ахвяраў 37-га і мы прыгадваем ахвяраў 20-га, 22-га, 24-га нашых забітых, замучаных да смерці у вязніцах наших палітычных вязняў, бо і ахвяры розныя звёны аднаго ланцугу, а галоўнае каты, сённяшнія беларускія каты пачуваюцца правамоцнымі, правадзейнымі наступнікамі у сваім законе, у сваім праве тых, хто забіваў як бы нашых продкаў у 37-м. Таму гэта ўсё рыфмуецца, таму, канешне, без дэсталінізацыі, дэбальшавізацыі, ачышчэння ад усёй гэтай гнюсі і сённяшняй рэформ, без пакаяння глыбокага усіх, хто нясе адказнасць і працягвае несці адказнасць за тое, што дзеецца. Таму культура зноў апынаецца мірнай, мягкай, але зброяй, якую не абыдзеш. Пытанні будуць паўставаць разам з імёнамі, разам з тэкстамі, разам з несмяротным ад Тодара Кляшторнага з паэмы «Калі асядае муць, ходзім мы пад месяцам высокім», а яшчэ пад ДПУ, як бы гэтае ДПУ, КДБ, НКУС не называлася ў розныя гады. Уласна, сённяшняя турэмная літаратура – гэта таксама працяг гісторыі? Безумоўна, і абсалютна заканамерным звеном
незаменнай часткай нашага культурнага жыцця, мы мусім з гэтым штосьці рабіць. Напрыклад, мае калегі з ПНУ разам з радыёсвабодаўцамі ушаноўваюць так званай турэмнай прэміі Францішка Ліхновіча, аўтараў і аўтарак, якія напісалі свае творы альбо ў турме, альбо наўздагон, як бы выкарыстоўваючы свой турэмны досвед. Вельмі хацелася, каб такая літаратура знікла разам з вязнямі несправядліва асуджанымі, але баюся, што сёння і заўтра гэта яшчэ будзе актуальна. Ведаеце, таксама працую зараз над такім артыкулам па лагернай прозе і гляджу на тое, што гэта па сутнасці пераемнасць вякоў і пераемнасць не толькі ў нашым рэгіёне, а паўсюль. Паўсюль вельмі перашкаджае свабода гэтым аўтарытарным сістэмам, рэжымам і гэтак далей. І па сутнасці сённяшняя дзяржава ў Беларусі ніколі не будзе адзначаць гэты дзень. А ці гэта ўвогуле патрэбна, каб яны адзначылі? Мне здаецца, незалежна ад таго, патрэбна, не патрэбна, можна тэарэтызаваць. Так зрабілася. У сумную угодкі, я памятаю, як мы з калегамі, з спевакамі, з інтэлектуаламі, якія чыталі лекцыю, з Сергеем Будкіным, чыю старонку ці не таму зусім недаўна заблакавалі, пачалі згадваць не расстраляных, як мы разам прыдумалі, да, у душкі браць гэтае праблемнае не вяртанне гэтага ўсяго. Так вось, у 17-м годзе, у 2017-м, гэта здавалася яшчэ маргінальнай досыць з'явай, а за гэтыя гады і шырэй імёны загучалі, і неабходнасць адзначаць гэтую сумную дату, ну, яна відавочная. Мне, як чалавеку, які піша вершы і... Можа, напрыканцы нейкі верш да сённяшняй даты? Я думаю, найбольш сімвалічна будзе згадаць верш, які мае ўжо цэлую кароткі верш з вялікай легендай. Міхась Чарот, якога мы згадваем, ён як бы сімвал неадназначнасці гэтых людзей. Былі там бунтаўнікі, як Алесь Дудар, але і былі адданыя ідэйныя служкі савецкай улады, якія верылі, што магчымая яна савецкая і адначасова беларуская Беларусь. І вось расплатай за такія памылкі смяротны прысуд Міхасю Чароту, які, так як расказваў потым Мікола Хведаровіч, які ў 39-м годзе апынуўся ў той самай адзіночнай камеры унутранай турмы НКВД, знайшоў гэтыя выдрапаныя словы, фактычна голасу з таго свету, крыку пра невінаватасць не толькі адной асобы, але цэлага пакалення, пра нашу невінаватасць, пра невінаватасць кожнага і кожнай з нашых ахвяраў, якія працягваюць піць з гэтай чары. Я не чакаў, я не гадаў, бо жыў з адкрытаю душою, што стрэня, лютая бяда падружыць з допытам, з турмою. Прадажных здрайцаў ліхвяры мяне заціснулі за краты. Я прысягаю вам, сябры, мае палі, мае бары. Кажу вам, я не вінават. Дзякуй за памяць, дзякуй за тое, што робіце, і дзякуй за гэтую размову. Паэт-перакладчык Андрэй Хаданавіч на відэасувязі. Дзякуй вам. Шчыра дзякуй, памятаем. Нагадваю спадарству, што QR-код, які вы бачыце на экране, не выпадковы. Гэта наўпроставы шлях на наш тэлеграм-канал. Калі гэта для вас бяспечна, далучайцеся і падпісвайцеся. А ў мяне ўсё. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы.